Не ведаць усіх беларускіх словаў гэта нармальна. Не разумець кожнае слова, калі вы чытаеце беларускую кнігу, гэта нармальна. Казаць мягкае «ч» і «щ» в беларускай мове, калі вы размаўляеце па-беларуску, гэта нармальна. Ужываць русізмы, калі вы размаўляеце па-беларуску, гэта нармальна. Ужываць слэнг, перарабліваць нейкія ангельскія словы альбо браць іх, красці слэнг з рускай мовы, гэта нармальна. Выкарыстоўваць дзеясловы, якія больш падобны на рускую мову, чым на беларускую, гэта нармальна. Рабіць памылкі, жудасныя памылкі, нават калі вы пішаце, не пісаць у нескладовую, я не ведаю, яшчэ нешта не то рабіць, гэта нармальна. Нармальна не рабіць ідэальна тое, што вы ніколі не рабілі. Галоўнае спрабаваць. І памылкі гэта частка працэсу. Таму калі ласка, звяртайся да тых, хто пераходзіць альбо жадае перайсці на беларускую мову і баіцца тых, хто будзе яго цюкаць за яго памылкі. Гэта неад'емная частка працэсу таксама і гэтай самай памылкі, але вам трэба проста памятаць, што немагчыма перапрыгнуць, немагчыма скокнуць адразу туды, дзе ў вас не будзе памылак і будзе ідэальнае валоданне. Я вось, напрыклад, таксама атрымліваю і за «че» прылетае, і за словы мне прылетае, і вось гэта не кажы, і так не кажы, но гэта не важна. Я маю такое ж самае права карыстацца гэтай мовай, выражаць яе так, як я магу, як усе іншыя беларусы, і ніхто з іх на самай справе не мае права мне навязваць альбо крыўдзіць мяне маім вымаўленнем. Галоўнае нават не тое, як я размаўляю, тое, што я размаўляю, то, што я не кідаю гэта. Таму я, усіх, хто памыляецца, усіх, хто робіць гэтыя памылачкі, саромецца іх, я вас хачу падтрымаць, абняць вас. Усё гэта само сабой наладзіцца. Вам нават асабліва не трэба рабіць высілкаў. Галоўнае, проста працягвайце, і вы ўжо велічэзныя малайчыны на гэтым шляху. Дзякуй, што вы ёсць.